шагає стан, Єзефа Марія, співає стан, співає Глорія, і в цей день цвітуть історії, цвітуть історії, сонечко світі, світі, народився на світі, сонечко світі, світі, народився на світі. Єсус народився у бідній стоянці, каля жывёл. Напевно, там було холодно і не так утульно, як у хаті. Але ми можемо уявити, як утульно було Єсусу спати на руках у його маті. Гэтак Марія і зараз хоче притулити до себе кожного з нас. На землю прибудьте,
Народ Ізраіля вельмі моцна чакаў збаўцу. Людзі чакалі, калі ён вызваліць іх з палону. А ці чакаем мы сустрэчы з Христом? Ці запрашаем яго ў сваё жыццё? Толькі ён адзіны можа даць нам духоўную свабоду і сапраўднае шчасце. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Спашли нам свою ласку, хай нас любов веде. Надходить повня часу, как свет спасал тебе. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Спашли нам свою ласку, хай нас любов веде. Надходить повня часу, как свет спасал тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Ісус, прийди, чекаємо ми у наші серці, наші дні. Скажи нам свою ласку, хай нас любов веде. Надходить повня часу, как свет спасал тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе, мы кричим тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе, мы кричим тебе. Ты наш володар, мы кричим тебе. Святое Писание каже нам такие слова. «Бо не послав Бог Сына Своего у свет, каб судить свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Бог не прыйшоў у гэты свет, каб асудзіць Яго, але Ён прыйшоў, бо вельмі моцна нас любіць, бо Бог ёсць любоў».
свеце вельмі лёгка згубіцца. Зараз ёсць вельмі шмат прапаноў, каб быць шчаслівымі. Але ў большасці яны даюць шчасце, якое хутка мінае. І тады чалавек застаецца зноў з унутранай пустатой. Толькі Бог можа даць вечнае і сапраўднае шчасце. Таму і ў нашым спісе прыярытэтаў менавіта ён павінен быць на першым месцы. Ведаеце, я вельмі люблю каляды. Не толькі таму, што родныя і блізкія дораць шмат падарункаў. Гэта сапраўдны, неверагодны час, у які адбываецца вельмі шмат цудаў. Заклікаем кожнага з вас не згубіць здольнасць заўважаць гэтыя цуды. Смерти,
прыход на зямлю. Ён і сёння прыходзіць да нас у нашу шэрую марнасць і штодзённасць, каб прыгадаць, якім было яго з'яўленне на гэты свет. Божае нараджэнне – гэта таксама вельмі радаснае свята. Людзі віншуюць адзін аднаго, дораць шмат падарункаў. А ці застаецца гэтая радасць у нас пасля свята? А можа толькі пачуццё палёгкі, што ўсё скончылася, і трэба рыхтавацца да прыняцця гасцей, думаць, што падараваць і гэтак далей. Езус нікуды не знікае, таму павінны радавацца кожнаму дню. Запрашаем нам дапамагчы нашых маленькіх сяброў.
что пришел на свет Избавитель, Избавитель. Эй, Глория, Глория, чудес небо мы, сопокосим добрым людям на всей земле. Эй, Глория, Глория, чудес небо мы, сопокосим добрым людям на всей земле. Спрашивается идем, детям как не видать, любовь свою несу, ему благодарность, продолжали святую, не даст нам заблукать, кого ты да Господа, Иисуса познать. Эй, Глория, Глория, чудес неба мы, сопокосим добрым людям на всей земле. Эй, Глория, Глория, чудес неба мы, сопокосим добрым людям на всей земле. Сопокосим добрым людям на всей земле. Эй, Глория, Глория, чудес неба мы, сопокосим добрым людям на всей земле. Про нараджэнне Христа першымі даведаліся простыя пастухі, якія былі на полі, бо ім з'явіўся анёл Божы. Сапраўды, Бог не глядзіць на нашае матэрыяльнае становішча ці сацыяльны статус. Ён любіць нас такімі, якія мы ёсць, каб кожны з нас быў збаўлены. Слово наступного спеву відомий усім, тому ми запрошуємо вас заспівати разом з нами. Пастухам сказал, Бог народился, людям радость дал. Живут счастливы, вернайте, и обыгли снижайте, солнцу привитать. Живут счастливы, вернайте, и обыгли снижайте, солнцу привитать. Нам